Свята Пасхі нясе чалавеку вельмі важны пасыл, а менавіта такі, што дабро, праўду і справядлівасць нельга знішчыць. Бо за імі стаіць Бог. Бог, які сам з'яўляецца поўняй праўды, найвышэйшым дабром і канчатковай справядлівасцю. І менавіта таму у васкрэсенні Езуса Хрыста заўсёды дае нам надзею і з'яўляецца гарантыяй таго, што праўда заўсёды перамагае зло, што дабро, яно ніколі не будзе не пераможана злом, а справядлівасць заўсёды будзе стаяць над беззаконнем. І таму хачу пажадаць, каб гэтае свята прынесла кожнаму з нас супакой у сэрца, каб уваскросах Христос, які прыйшоў да сваіх вучняў з дарам супакою, навучыў нас жыць у міры, згодзе, узаемапаразуменні, прабачэнні і ўзаемнай павазе. Няхай гэта вялікае свята адчыніць нашыя сэрцы на Божую любоў і міласэрнасць. Няхай навучыць нас быць спагаднымі адзін аднаму, няхай навучыць нас любіць так, як нас полюбіў Христос. Ён уваскрос, Ён жыве са святам усяго самага найлепшага.